У прынёмане пачаўся збор і рэалізацыя бярозавага соку насельніцтву. Пры цёплым і сухім надвор'ем, якое зараз усталявалася ў Беларусі, збор вітаміннага напітку ў рэгіёне прадоўжыцца 2-3 тыдні. Кацярына Старшавая даведалася, як і дзе нарыхтоўваюць карысны вітамінны напітак. Чарга за свежым бярозавікам на лясной дзялянцы ўтвараецца з 5 раніцы. Адначасова яго рэалізацыя будзе арганізавана на тэрыторыі абласнога цэнтра. Старт продажу, кажуць леснікі, гэта заўсёды ажыятаж. Ведучы, якой папулярнасцю ў гродзенцаў карыстаецца карысны напітак, спецыялісты пастараліся ўтрымаць кошт на ўзроўні, даступным для кожнага ахвотнага, на запасе сок. У нас арганізована точка па продажы на территории лесничества по адресу деревня Богушевка, улица Лесная, дом 2. Также есть точка в Гродно на улице Фестивальная, 16А, возле территории лесхоза. Стоимость 100 литров сока в лесничестве стоит 21 рубль 60 копеек, возле лесхоза стоит 24 рубля. Конечно, очереди колоссальные. У гэтым сезоне сакавіцкія замаразкі падкарэктавалі перыяд падсочкі. Умовы надвор'я ўносяць карэктывы і зараз. Пры цяперашнім сонцы і высокіх тэмпературах, кажуць спецыялісты, ёсць максімум 20 дзён, каб паспець ацаніць сок гэтага года. Для насілення рэалізуем в раёне около 100 тонн полезнага напітка. Установка подсошки сонечного боку, великие бярозы, еще обовязковое сопровождение с певами птушек у гаи. У нарыхтоўцы соку гродзенские лясничие мают свои секреты. Як рассказывают специалисты гродзенского лясгаса, 319 тонн бярозового соку таким был выник минулого сезона. И есть все передумовы, что эта весна по объемах не будет горшей.